Апошні тыдзень перад Пасхай светлай. У ім вялікі кожны Божы дзень. І мы з табой цяпер жывыя сведкі пакут Христовых, страшных тых падзей. Ён увайшоў вярхом на асляняці, спявалі немаўляткі перад ім. І асвячоная вярбінка ў хаце стаіць у вазачцы, як напамін. Вялікі панядзелак наступае, смакоўніца засохла назаўжды. За што, Сын Божы, дрэва так карае? Бо не прынесла добрыя плады. Аўторак прадаўжае тыдзень сумны. Наблізіўся апоўначы жаніх і запрасіў з сабой дзяўчын разумных на шлюбны баль і дзверы зачыніў. А ў сераду Марыя зноў да ножак прыступіць са слязамі. Час настаў памазаць мірам. У дзень страшны той жа Іуда здраднік выдае Хрыста. Сын Божы ногі вучням умывае, наладжана вячэра, а на ёй апосталам ён тайну адкрывае. Хлеб стане целам, а віно крывёй. Чацвер завецца чыстым і вялікім. І вось прад намі Гефсіманскі сад. Христос заплакаў горка на малітве. Апосталы стаміліся і спяць. Не за гарамі пятніца страсная. Увесь у ранах наш Господь стаіць. Натоўп цяпер вараву выбірае. Хрыста распяць, злачынца адпусціць. А пад крыжом рыдае Богамаці. Сын церпіць мукі за грахі людзей. Прачыстая смуткуе па дзіцяці. Спавіўшы плашчаніцаю, кладзе яго ў магілу і прываліць камень. Адзін для ног, другі для галавы. Сядзяць анёлы светлыя ў чаканні, калі Христос устане, Бог жывы.